Super rozumiem.
Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Паслухмяныя гэтаму закліку пойдзем ва ўрачыстай працэсіі за ўваскрослым Христом, каб вызнаць нашую веру у Яго перамогу над смерцю і д'яблам, у воскросламу Христу, прысутнаму сярод нас у Найсвяцейшым сакраменце, будзем дзякаваць за тое, што Ён адкрыў нам нябеснае валадарства.
Przed tak wielkim sakramentem небо и земля радуются, аллилуйя. У воскресенню Твоему, Христе, аллилуйя. Молимся. Боже, Ты праз пасхальную ахвяру Христа дал своему народу збавление, одари Его щедро своими дарами, каб ён досягнуў паўнаты свабоды і атрымаў радасць вечнага жыцця, якую дазваляеш яму спазнаць на зямлі. Праз Христа Пана нашага. Падчас імшы нядзелі ў Воскресення Пана мы дзякуем Богу за новае жыццё, крыніца якога ва Воскресенні Христа, нашага Збаўцы. Разам з усім касцёлам спяваем гімн праслаўлення.
людям доброй воли. Благословляем Тебе, прославляем Тебе, дякуем Тебе, теле великой хвалы Твоей. Боже, Отче всемогутный, Synie Ojca, jaki bioresz światu, zmiłuj się nad nami, jaki odpuszczajesz graki światu, przyjmij molenie nasze, jaki siedzisz praworucz Ojca, zmiłuj się nad nami, bo Ty święty, Ty nasz Pan, Ty najwyższy, Jezu Chryste, z Duchem Świętym uchwale Boga Ojca. Amen. Молимся. Podczas tej świętej mszy молимся o następnych intencjach. Я отправляю в эту святую мшу интенции всей нашей парафии, выпрошаючи Божие благословление для кожного з нас, ласку моцной живой веры, каб мы заўсёды были людьми Пасхи, каб заўсёды Бог, Иисус Христос уваскрослы, перамагаў нас, каб заўсёды перамагала ў нас добро, любоў, милосердность, каб Бог адорваў кожнага з нас здароўем і патрэбнымі ласкамі. Таксама малюся у інтэнцыі ўсіх памерлых з нашай супольнасці парафіяльнай, каб милосердны Бог прыняў іх у сваё валадарства. Ksiądz Дзяніс моліцца падчас гэтай святой мшы ў інтэнцыі падзякі за 25 гадоў жыцця, за атрыманыя ласкі у жыццю Віктара і ўсёй сям'і Сабадаха з просьбай аб Божым благаслаўленні на далейшае жыццё, аб дарах Духа Святога, аб ласцы веры, моцнай веры, здароўя і патрэбныя ласкі для яго і для ўсёй сям'і Сабадаха. Ksiądz Станіслаў моліцца за памерлага Козел Геннадія у другую гадавіну пасля смерці, выпрашаючы ласку неба для гэтага памерлага. Божа, Ты ў сённяшні дзень праз Твайго адзінароднага Сына перамог смерць і адчыніў нам брамы ў вечнасць. Учыні, просім, каб, святкуючы ўрачыстасць з мёртвых паўстання Пана, мы былі адноўленыя Святым Духам і ўваскрэслі да новага жыцця у святле вечным. Праз Пана нашага Езуса Христа, Твайго Сына, які з Табою жыве і валадарыць у еднасці Духа Святога, Бог праз усе векі вечныя. Чытанне кнігі дзеяў апосталаў. У тыя дні
Пётр адкрыў вусны свае і сказаў: «Вы ведаеце, што адбывалася па ўсёй Юдэі, пачынаючы ад Галілеі, пасля хросту, абвешчанага Янам. Як Бог намасціў Духам Святым і моцай Езуса з Назарэту, які хадзіў, робячы дабро і astараўляючы ўсіх апанаваных д'яблам, бо з ім быў Бог. І мы сведкі ўсяго, што Ён зрабіў у краіне юдэйскай і ў Єрусаліме. Яго забілі, павесіўшы яго на дрэве. Бог уваскрасіў яго на 3-й дзень і дазволіў яму аб'явіцца, не ўсяму народу, але нам, сведкам, выбраным спярша Богам, якія елі і пілі з ім пасля ўваскрасення яго з мёртвых. Наказаў нам абвяшчаць народу і сведчыць, што ён прызначаны Богам суддзя жывых і памерлых. Пра яго ўсе прарокі сведчаць, што кожны, хто верыць у яго, атрымае дараванне грахоў праз імя ягонае. Гэта Слова Божае. Ось дзень, які Пан учыніў, вось дзень, які Пан учыніў. Хваліце Пана, бо Ён добры, бо навекі міласэрнасць ягоная. Няхай скажа Ізраэль, навекі міласэрнасць ягоная. Вось дзень, які Пан учыніў. Правіца Пана ўзнялася высока, правіца Пана праявіла сілу. Не памру, але жыць буду і абвяшчаць справы Пана. Вось дзень, які Пан учыніў. Камень адкінуты будаўнікамі стаў галавою вугла. Пан учыніў гэта, і дзіўна яно ў вачах нашых. Вось дзень, які Пан учыніў. Читання послання святого апостола Павла до Колосянов. Браты, калі ж вы увоскресли с Христом, шукайте того, што у вышынях, дзе Христус сядзіць праваруч Бога, про тое, што у вышынях думаеце, а не пра зямное, бо вы памерлі, а жыццё вашее схавана з Христом у Богу. Калі ж з'явіцца Христус, жыццё вашее, тады і вы з'явіцеся разам з ім у хвале. Гэта Слова Божае. Радостное свято пасхальная ахвяры, верные приносят прославлення дары. Откупил овечек Христос наш безвинный, поjednał зайцом нас, змыł грехи провины. У бої великим смерть життя сустрела, хоть помер усё ж ён, володарить смела. Откажа Мария, что бачила в дорозе, у вас крошевый он, годе быть в тревозе. Этому анёлы свет
святками там стали. Толькі палатно да вопратки лежали. У воскрес вже Христос, Бог мой і надія, miejscem że spotkania będzie Galileja. Zaprawdę воскрес Jon, Hety cud prawdziwy, śmierci pieromożca, budź żalitościwy. Alleluja, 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 alleluja. Пасха наша Христос ахвяраваны за нас, Таму будем святкаваць у Пану. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Pan z wami. Czytanie Świętego Ewangelia powodle Jana. У першы дзень тыдня Марыя Магдалена прыйшла да магілы раніцай, калі было яшчэ цёмна, і ўбачыла, што камень адсунуты ад магілы, і пабегла і прыбыла да Сымона Пятра і да другога вучня, якога любіў Езус, і сказала ім: «Забралі Пана з магілы і не ведаем, дзе паклалі яго». Тады выйшаў Пётр і другі вучань, і пайшлі да магілы. Пабеглі абодва разам, і другі вучань пабег наперадзе хутчэй за Пятра і прыбыў да магілы першы. Заглянуўшы, убачыў, што ляжаць палотны, аднак не ўвайшоў. Тады прыйшоў за ім Сымон Пётр і ўвайшоў у магілу, і ўбачыў палотны, якія там ляжалі, і хусту, якая была на галаве ягонай. Не з палотнамі яна ляжала, а асобна, скручаная на іншым месцы. Тады ўвайшоў і той другі вучань, што прыбег першы да магілы, і ўбачыў і паверыў, бо яны яшчэ не ведалі Пісання, што трэба было яму ўваскрэснуць з мёртвых. Гэта слова Пана. Дорогие браты, дорогие сестры, Христос воскрес! Христос з мертвих встал! Шановні святари, діакони, клерики, сестри законні, брати і сестри, присутні у нашій святині, і ті, хто об'єдновується з нами у молитві, прямим ефіри, праз онлайн-трансляцію, умиловані у Христі Пану. Гэтым пасхальным воклічам Христосу воскрес вітаю усіх вас у самае галоўнае свята хрысціянства – Пасху Христову. Сёння мы засяроджваемся на вечно живой і актуальнай праўдзе нашай веры аб уваскрасенні Христа. Нездарма святы апостол Павел вучыць, што калі Христос не ўваскрос, то марнае і прапаведаванне нашае, і вера наша марная. Таму ўваскрасенне Христа – гэта фундамент, гэта падмурак нашай веры. Над уваходам у пусты гроб Езуса ў Іерусаліме напісана,
Чаму вы шукаеце жывога сярод мёртвых? Яго тут няма, ён уваскрос. І гэтае слово Святога Пісання з'яўляецца вельмі важнымі і актуальнымі ў наш час, калі чалавецтва не ўпэўнена ў сваёй будучыні і занепакоена заўтрашнім днём, бо гэтыя словы даюць нам новую надзею. Мы з ностальгіяй успамінаем тыя месцы, дзе нарадзіліся, правялі дзіцячыя гады, дзе ўзрасталі, і па меры магчымасці стараемся іх наведваць. І ў такія моманты ў нашай памяці ўсплываюць падзеі нашага дзяцінства, маладосці, сям'я, блізкія, знаёмыя, суседзі, школа, касцёл і гэтак далей. Адначасова мы бачым, як шмат змянілася, гарады растуць, вёскі выміраюць. Тады мы ўсе ўсведамляем, што мінулага нельга вярнуць. Нельга павярнуць гадзіннік нашага жыцця назад. І гэтую праўду вельмі добра зразумела і Марыя Магдалена у Велікодную раніцу. Яна не хацела нічога іншага, як толькі вярнуцца у былыя добрыя часы. Як мы часам кажам, каб адчуваць сябе так, як быццам ніколі не было трагедыі, жахлівай пятніцы з укрыжаваннем Езуса на Галгоце. І калі яна спаткала яго каля пустой магілы, то спачатку падумала, што гэта садоўнік. Аднак на слова Езуса «Марыя» яна адказала «Раббуні», што азначае «настаўнік». У яе голасе адчувалася надзея, што гэты ланцуг жудасных падзей апошніх дзён нарэшце парваўся, і яны сталі нічым іншым, як сном. Дарагія мае, ці можам мы цяпер перанесціся ў тыя часы, калі Езус навучаў на берагах Галілейскага возера, чыніў цуды, суцяшаў бедных? Ці можам павярнуць гэты гадзіннік назад? Мы можам суперажываць Марыі Магдалене, але не можам затрымаць часу і павярнуць яго назад. Пасха вядзе нас наперад. І мэта – гэта жыццё. Мэта – гэта жыццё вечнае. Пасха па-габрэйску «Песах», што азначае «пераход». Габрэі святкавалі Песах на ўспамін цудоўнай ночы, калі яны пакінулі Егіпет, месца свайго рабства. І перад імі адкрыўся шлях у будучыню, шлях у зямлю абяцаную. Таксама і Пасха, якую мы святкуем ва ўспаміну Васкрасення Хрыста, з'яўляецца святам не мінулага, але будучыні. Яна трывае. Яна вядзе ў напрамку нябеснага валадарства. Вялікдзень абвяшчае нам праўду аб тым, што будучыня мае сэнс, бо ёй валодае не хтосьці іншы, а ўваскрослы Хрыстус. Ён чакае нас не толькі ў небе, але таксама і на зямлі, каб дапамагаць у гэтым жыцці. Пасха не завяршылася ў хвіліну Васкрасення Хрыста, але яна працягваецца і вядзе нас у порт нашага прызначэння, якім з'яўляецца краіна вечнага шчасця. Дарагія мае, зямное жыццё чалавека гэта не бясконцая спіраль, і яно мае сваё завяршэнне. У той жа час уваскрослы Хрыстус нашу часовасць ператварае ў вечнасць. Гэта і ёсць тая мэта, да якой вядзе нас Вялікдзень, ператвараючы цемру нашага жыцця ў ззяючае нябесным святлом дні. Дзякуючы пасхальнай таямніцы, смерці і ўваскрасення Хрыста,
у чым праявілася яго бязмежная міласэрнасць, мы нарадзіліся да новага жыцця і атрымалі надзею вечнага жыцця. Таму праўда ў васкрасенне змяніла свет. І з безнадзейнасці дала яму надзею. Адна гісторыя распавядае пра тое, як падчас пошукаў патанулай падводнай лодкі вадалаз нарэшце ўбачыў яе і пачаў хадзіць у сваім падкаваным жалезам абутку па яе корпусе. Знаходзячыся ў жалезнай магіле патанутай лодкі, маракі пачулі яго крокі і азбукай Морзе спыталіся, ці ёсць надзея. І вадалаз адказаў таксама азбукай Морзе: так, надзея ёсць. Надзея іх выратаваць ёсць. І маракі сапраўды былі выратаваны. Дарагія мае, гэта вобраз сучаснага свету, аб якім мы павінны памятаць, калі адзначаем свята Уваскрэсення Езуса. Чалавецтва знаходзіцца ў такой жудаснай пастцы, як быццам у гэтай цёмнай магіле патанутай лодкі падводнай. У такой крытычнай сітуацыі яно чакае словаў надзеі. І сучасны свет ніяк не можа выйсці з розных крызісаў, з эканамічнага, фінансавага крызіса. Яго скаланяюць палітычныя, сацыяльныя крызісы. Свет адмаўляецца ад традыцыйных маральных каштоўнасцях, папулярызуецца амаральныя, у выніку чаго наступае глабалізацыя грахоўнасці. Шмат людзей, асабліва маладых, шукае шчасце ў віртуальным жыцці, забываючыся аб тым, што яно прамінае як туман, нярэдка пакідаючы пасля сябе роспач. У дадатак пандэмія каранавірусу, якая ахапіла ўвесь свет і напоўніла многія сэрцы страхам. Гэтыя і многія іншыя анамаліі сучаснага свету сведчаць аб тым, што ён знаходзіцца ў тупіку, з якога не ведае, як выйсці. Чым больш ён адмаўляецца ад духоўных каштоўнасцяў, тым бліжэй знаходзіцца да прорвы, у якую можа упасці. Таму лагічна, што ён усё часцей задае пытанне, ці ёсць яшчэ надзея. І мы ведаем, што надзея ёсць. І яна ў воскрослым Езусе. Бо пасхальная таямніца, яна змяняе свет. І мы маем магчымасць быць удзельнікамі гэтай станоўчай змены. Першыя хрысціяне неслі на магілы сваіх блізкіх лаўровыя вянкі, якія старажытныя грэкі ускладалі на галовы пераможцаў алімпійскіх гульняў. На пытанне, чаму яны так робяць, хрысціяне адказвалі, што ў Езусе Хрысце яны атрымалі перамогу над смерцю і жадаюць ёю жыць, гэтай перамогай. Падобна і мы, дарагія мае, павінны паступаць, бо Пасха – гэта самая вялікая падзея ў гісторыі чалавецтва, дзякуючы якой Хрыстус, як баранак Божы, вывеў яго з грахоўнага Егіпта і вядзе ў дом нябеснага Айца. Што для гэтага патрэбна? Адказ дае сённяшняе свята Уваскрэсення. Адказ дае таксама літургія, слова, якое мы чулі падчас пасхальнага трыдума, асабліва учора таксама. Слова, якое прадставіла гісторыю стварэння свету, яго падзення і аднаўлення, якое адбылося дзякуючы пасхальнай таямніцы смерці і ўваскрасення Хрыста. Аднак, дарагія мае, каб быць удзельнікамі гэтага аднаўлення, нам самім, як вучыць святы апостол Павел, неабходна жыць у Хрысце. Каб можна было ўсклікаць разам са святым апосталам: «Ужо не жыву я,
а жыве ўва мне Христус. Ці мы гатовы зрабіць гэты маленькі крок у напрамку Бога, каб жыць адноўленым жыццём, новым жыццём? Для гэтага найперш неабходна памятаць аб тым, што, будучы уключанымі праз хросту смерці ў васкрасенне Хрыста, мы закліканы да таго, каб адкінуць старога чалавека, які канцэнтруецца выключна на самім сабе, стараецца падкрэсліць сваю пазіцыю ў грамадстве і імкнецца да ўлады, багацця, прыемнасцяў. Хрысціянін павінен быць тым, хто ўсведамляе, што ўсё, што мае сэнс, з'яўляецца Божым дарам і ягонай ласкай, што яго жыццё кароткае, што ён слабы і грэшны чалавек. Аднак, нягледзячы на гэта, ён застаецца умілаваным дзіцём Бога. Усведамленне гэтага вызваляе з няволі эгаізму, вызваляе з усялякай боязі, з боязі не страціць сваёй сацыяльнай пазіцыі ў грамадстве, страху перад будучыняй. Таму неабходна жыць з таямніцай у васкрасенні, бо мэта нашага зямнога жыцця – гэта дасягнуць вечнага жыцця з Богам. Гэта азначае, што ўсе прывязанасці да часовай рэчаіснасці з'яўляюцца адноснымі, а не абсалютнымі. Наша задача – жыць згодна з Божым законам, што азначае быць новым, вызваленым з палону граху чалавекам. Таксама неабходна пастаянна адкрываць у сабе прысутнасць у васкрослага Пана, які ёсць з намі у святым Пісанні, у сакрамантах, у дзейнасці Касцёла і быць яго сведкамі ў штодзённым жыцці. Быць сведкамі той праўды, што Христус жыве. Езус – гэта Эммануэль, з намі Бог. Яго ўваскрасенне адкрывае нам, што Бог не пакідае сваіх верных. Ён заўсёды верны сваім абяцанням. Бог знаходзіць радасць. Бог знаходзіць радасць у тым, каб быць сынамі чалавечымі, каб быць з намі. І ад гэтага часу, дарагія мае, мы ніколі не будзем самотныя. Ад часу, калі Езус уваскрос, мы ніколі не будзем самотнымі. Бо Ён жыве. Перажываючы з радасцю і моцнай верай пасхальную таямніцу, мы становімся натхненнем для іншых на іх жыццёвым шляху, вяртаем ім надзею, умацоўваем гэтую надзею. Дарагія мае, велікодны перыяд – гэта час радасці. Той радасці, якая не абмяжоўваецца толькі гэтым перыядам літургічнага года, а заўсёды жыве ў сэрцы хрысціяніна. Бо Христус жывы. Христус – гэта не постаць з мінулага, не той, хто жыў калісьці і знік, пакінуўшы нам толькі цудоўныя ўспаміны і застаўшыся дасканалым прыкладам. Христус жыве. І гэта праўда, гэта рэальнасць. Ён нашая Пасха, Ён нашае жыццё. Ён дзейнічае цяпер, у гэты момант. У гэты момант нас збаўляе. Выводзіць нас з няволі, каб мы жылі з ім, жылі ў моцы Божага Духа. Бо астатняе слова заўсёды за Богам, за жыццём. Таму неабходна, каб, ідучы за ўваскрослым Христом, мы сваім сапраўдным хрысціянскім сведчаннем заўсёды выказвалі нашу радасць і веру ва ўваскрашэнне, якое вядзе ў шчаслівую будучыню. Браты і сёстры, віншую ўсіх вас са святам Пасхі Христовай. Віншую тых хрысціян, якія разам з намі святкуюць гэта свята святаў. Жадаю кожнаму з нас ласкі ўваскрослага Езуса
Яго святла і благаслаўлення, моцнай веры і любові Бога і бліжняга усім нам і нашай бацькаўшчыне Беларусі, каб яна з дня на дзень уваскрасала да новага жыцця. Няхай праўда ўваскрасення стане новай духоўнай ін'екцыяй, якая адновіць жыццё нашага грамадства. А ўваскрослы Збаўца няхай будзе нашай надзеяй і вядзе ў шчаслівую будучыню да новай абяцанай зямлі, якой з'яўляецца Божае валадарства. Христос уваскрос! Христос з мертвых стал! Аллилуйя! Цяпер вызнаем нашу святую веру. Верую ў адзінага Бога, Пана Єзуса Христа, Сина Божага адзінароднага, з Айца народжанага перад усімі вякамі, Бога ад Бога, святло ад святла, Бога сапраўднага ад Бога сапраўднага, народжанага, нестворанага, адзінасутнага Айцу, праз якога ўсё сталася. Ён дзеля нас, людзей, і дзеля нашага збаўлення зышоў з неба. І уцелавіўся ад Духа Святога з Дзевы Марыі і стаўся чалавекам. Укрыжаваны таксама за нас пры Понскім Пілаце, быў замучаны і пахаваны, і на трэці дзень уваскрос паводле Пісання, і ўзышоў на неба сядзіць праваруч Айца, і зноў прыйдзе ў хвале судзіць жывых і памерлых, і яго валадарству не будзе канца. Веру ў Духа Святога, Пана і Жыватворцу, які з Айца і Сына паходзіць, якому разам з Айцом і Сынам належыць пакланенне і хвала, які прамаўляў праз прарокаў. Верую ў адзіны святы каталіцкі і апостальскі касцёл, вызнаю адзіны хрост для адпушчэння грахоў і чакаю ўваскрашэння памерлых і жыцця вечнага ў будучым свеце. Амен. У гэты дзень уваскрасення Пана, поўны хвалы і радасці для ўсяго касцёла, узнясём нашыя малітвы да Бога Айца. Молімся за святы касцёл, каб ён мог абвяшчаць усім людзям праўду аб перамозе Ісуса Хрыста над смерцю. Цябе просім. Молімся за ўсіх святароў, каб, наследуючы апосталаў, яны былі пільнымі і клапатлівымі вартаўнікамі Христовай аўчарні. Цябе просім. Молімся, каб уваскрослы Христос стаў для ўсяго свету дарогаю да дасягнення сапраўднага спакою. Цябе просім. Молімся за людзей, якія згубілі сэнс жыцця, каб святло уваскрослага Христа адкрыла іх сэрца на Божую праўду. Цябе просім. Молімся за хворых і церпячых, каб праз удзел у Христовым крыжы яны спазналі суцяшэнне уваскрослага Христа. Цябе просім. Падзяка Пану Богу за 25 гадоў жыцця Віктара Сабадаха, аб Божым благаслаўленні, апекі Найсвяцейшай Панны Марыі і дароў Духа Святога для яго і для яго сям'і. Цябе просім. Молімся за нашых памерлых, асабліва за памерлага Козел Геннадія, просячы, каб Бог міласэрны прыняў яго ў Божае валадарства. Цябе просім. Молімся за нашу парафію, каб Бог адарыў нас патрэбнымі ласкамі і дарамі. Цябе просім.
Молімся за нас, удзельнікаў гэтай святой імшы, каб мы распазналі Хрыста ў людзях, якіх сустракаем кожны дзень. Цябе просім. Божа, Ты праз смерць і ўваскрасенне свайго Сына заключыў запавет з чалавецтвам. Выслухай нашыя малітвы і ўчыні, каб нашыя ўчынкі заўсёды былі згодныя з верай, якую вызнаём. Праз Хрыста Пана нашага. Молитеся, браты и сестры, каб мою и вашу ахвяру принял Бог Отец Усемогутный. Няхай Пан Бог прыме ахвяру з рук Твоих на прославление и хвалу имя Своего, а таксама на корысть нам и всему Костелу Святому. Милосердный Боже, наполненная великодной радостью, мы складаем Тебе ахвяру, праз якую Твой Костел адраджаецца да новага жыцця і атрымлівае дзівосны пасілак праз Хрыста Пана нашага. Пан з вами. Угору серце. Подякуем Пану Богу нашему. Сапраўды годна гэта і справядліва, слушна і збавенна, каб мы Цябе, Пане, заўсёды славілі, а асабліва ў гэты дзень больш урачыста абвяшчалі Тваю хвалу, калі Хрыстус быў ахвяраваны як нашая Пасха. Бо Ён сапраўднае ягнё, Ён узяў грахі свету і сваёй смерцю перамог нашую смерць, вярнуўшы нам жыццё праз сваё з мёртвых паўстанне. Таму адкупленае чалавецтва ва ўсім свеце радуецца ў васкрасенню Хрыста, а хоры анёлаў разам з усімі святымі спяваюць Табе гімн хвалы, няспынна усклікаючы. Сапраўды Божа, Ты святы, і справядліва хваліць Цябе ўсё Тваё стварэнне, бо праз Сына Твайго, Пана нашага Езуса Хрыста, дзейснаю моцаю Духа Святога, Ты ўсё ажыўляеш і асвячаеш, і няспынна збіраеш народ свой, каб ад усходу сонца і да захаду складаў імені Твайму чыстую ахвяру.
Таму ў еднасці з усім касцёлам у найсвятейшы дзень з мёртвых паўстання Пана нашага Езуса Хрыста праз Яго пакорна молім Цябе, Пане. Асвяці моцаю Духа Твайго гэтыя дары, каб якія мы прынеслі Табе на ахвяру, каб сталіся яны целам і крывёю Сына Твайго нашага Пана Езуса Хрыста, які нам наказаў здзейсняць гэтую таямніцу. Бо Ён у тую ноч, калі быў выдадзены, узяў хлеб і падзяку Табе складаючы благаславіў, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Падобным чынам па вячэры узяў келіх і падзяку Табе складаючы благаславіў і падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй, новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць». Гэта вялікая таямніца веры. Смерть Твою, Пане Езу, вызнаем Твое воскресение и чакаем Твоего прыйсця ў хвале. Пане, успамінаючы збаўчую муку Твайго Сына, а таксама Яго цудоўнае воскресенне ў небаўшэсце і чакаючы Яго другога прыйсця, з падзякою складаем Табе гэтую жывую і святую ахвяру. Узглянь, просім, на дар Твайго касцёла і прымі яго як ахвяру, якой Ты пажадаў быць уміласціўлены. Дазволь, каб мы, узмоцненыя целам і крывёю Твайго Сына, напоўненыя Духам Яго Святым, сталі адным целам і адным Духам у Хрысце. Няхай Ён сам учыніць нас вечным дарам для Цябе, каб мы змаглі атрымаць спадчыну з выбраннікамі Тваімі, найперш з Найсвяцейшай Паннай Багародзіцай Марыяй, са святымі апостоламі Тваімі і слаўнымі мучанікамі, і ўсімі святымі, пра заступніцтва якіх мы спадзяемся на Тваю нястомную дапамогу. Просім Цябе, Пане, няхай гэтая ахвяра нашага паяднання прынясе ўсяму свету супакой і збаўленне. Будзь ласкавы ўмацаваць у веры і любові касцёл Твой, які пілігрымуе на зямлі. Са слугой Тваім папам нашым Францішкам, біскупам нашым Аляксандрам, біскупам Юзафам, з усімі біскупамі, усім духавенствам і усім народам Табою адкупленым. Будзь міласцівы да просьбаў гэтай сям'і, якая па Тваёй волі стаіць перад Табою. О добры Ойча, ласкава з'яднай з сабою ўсіх рассеяных па свеце дзяцей Тваіх, нашых памерлых братоў і сясцёр і ўсіх, хто ў ласцы Тваёй адышоў з гэтага свету, міласціва прымі ў валадарства Тваё, дзе і мы спадзяемся быць, каб разам з імі заўсёды радавацца Тваёй хвале, праз Хрыста Пана нашага, праз якога адорваеш свет усялякімі дабротамі. Праз Христа, з Христом і ў Христе, Табе, Божа Ойча всемогутны, у єдності Духа Святого, уся пашана і хвала, праз усе веки вечные. Называемся детьми Божьими, и ими з'являемся.
тому осмеливаемся оказать. Который есть в небе, святись имя Твое, приди царство Твое, будь воля Твоя, яко в небе, так и на земли. Хлеба нашего, что темно, дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, як и мы отпускаем виноватым нашим. И не вводь нас в спокусу, але избавь нас от злого. Просим Тебе, Пане, збав нас от усяго злога. Дай ласкаво супокою дни наши, да поможи нам у милосердности Твоей, каб мы были заўсёды вольные от граху и захаванные от усялякага неспокою, чакали исполнения счастливой надеи и прыйсця збаўцы нашага, Иисуса Христа. Бо Твое владарство и моц и хвала навеки. Пане Иисус Христе, Ты сказал апостолам Твоим: «Супокой покидаю вам, супокой мой даю вам». Просим, не зважай на грехи наши, але на веру Костела Твоего, и будь ласкавый згодно с Твоей волей одарить Его супокоем и едностью, яки живешь и владариш на веки вечные. Амин. Супокой Пана, нехай заўсёды буде з вами. И с Духом Твоим. Передайте ближнему знак супокою. Вось баранак Божы, вось той, хто бярэ на сябе грахі свету, благаслаўлёныя, пакліканыя на вячэру ягоную. Пане, я не варты, каб Ты ўвайшоў да мяне, але скажы толькі слова, и будзе аздароўлена душа моя.
Молимся. Боже, аховай заўсёды касцёл Твой сваёй айцоўскай апекай, каб адноўлены пасхальнымі сакраментамі, ён дасягнуў хвалы з мёртвых паўстання праз Хрыста Пана нашага. Пане Езу, праз заступніцтва Марыі, Маці Тваёй, якая нарадзіла Цябе з любоўю, а таксама праз заступніцтва святога Юзафа, чалавека даверу, які апекаваўся Табою пасля народзінаў, прашу Цябе у інтэнцыі гэтага ненароджанага дзіцяці, якое духоўна хачу усынавіць і якое знаходзіцца ў небяспецы аборту. Прашу, дай яго бацькам любоў і адвагу, каб яны не забівалі свайго дзіцяці, а пакінулі яму жыццё, якое Ты сам гэтаму дзіцяці прадвызначыў. Паслухаем аб'явы, перад аб'явамі паслухаем віншаванне нашага біскупа Александра Кашкевіча. Умілаваныя ў Хрысце Пану, браты і сёстры, у святы ўваскрасенне Пана з адноўленай верай і глыбокай удзячнасцю схіляемся над таямніцай безмежнай Божай любові. З любові да нас Езус Христус, сапраўдны Бог і сапраўдны чалавек, узяў на сябе грахі цэлага свету, каб усіх усыноўленых дзяцей Божых раз і назаўсёды з'яднаць з Айцом, багатым на ласку і міласэрнасць, і праз гэта адкрыць дарогу да вечнага жыцця. Сёлетнія велікодныя святы перажываем у асаблівай атмасферы. Як ніколі раней адчуваем сябе членамі адной вялікай сям'і, сёння настолькі дасведчанай, прыгнечанай і сумнай у балючым сутыкненні з таямніцай цярпення і смерці. Мы бачым свет, які ўсё лепш усведамляе уласную крохкасць, пагружаны ў вялікі страх, шакіраваны сваім бяссіллем і няўпэўнены ў заўтрашнім дні. Усяму чалавецтву, якое прагне надзеі і спакою, мы, хрысціяне, абвяшчаем цудоўнае пасланне. Христос уваскрос, раз і назаўсёды перамог зло, грэх і смерць. Праўда вялікага дня не належыць мінуламу, яна ўсё яшчэ актуальная, нястомна прамаўляе да нас, дазваляе глядзець і на ход людской гісторыі, і на наша ўласнае жыццё з новай Божай перспектывы. Уваскрасенне Хрыста перамяняе змрок смерці у світанак жыцця, слёзы роспачы ва ўсмешку надзеі, страх і няпэўнасць у глыбокі супакой сэрца, узмоцненага ласкай. У велікодныя святы жадаю кожнаму з вас, дарагія браты і сёстры, асабістай сустрэчы з уваскрослым Христом. Няхай плёнам гэтай сустрэчы будзе моцная вера ў тое, што Збаўца сапраўды жывы і заўсёды побач. Няхай яго шчодрае благаслаўленне спадарожнічае нам на кожны дзень. Вясёлага Аллилуйя. Падпісаны Александр Кашкевіч, біскуп Гродзенскі. І паслухаем яшчэ аб'явы. Святы ружанец на гэтым тыдні просім правесці наступныя ружанцовыя групы. Панядзелак о гадзіне 18 каралевы веравызнаўцаў, у аўторак Маці Хрыстовай, у сераду звеставання Пана, у чацверг Маці Божай Тройчы Цудоўнай, у пятніцу каралевы пабожных школаў, у суботу каралевы супакою, у нядзелю 18 гадзін каралевы апосталаў. Сёння святыя імшы ў нашым касцёле о гадзіне 11, 13, о 15 гадзіне ў капліцы, у 16 гадзін і ў 18:30. На гэтым тыдні у літургіі адзначаем заўтра, 13 красавіка, другі святочны дзень, велікодны панядзелак. Святыя імшы ў нашым касцёле ў 9 гадзін, 11, 13 і ў 18:30. 13 красавіка 29 гадавіна заснавання святым Янам Паўлам II Гродзенскай дыяцэзіі і прызначэнне яго эксцэленцыі ксяндза біскупа Александра Кашкевіча першым біскупам Гродзенскай дыяцэзіі. Захочваем да малітвы за нашага пастыра
і за ўсіх вернікаў нашай гродзенскай дыяцэзіі. Ад 12 до 19 красавіка перажываем велікодную актаву. Воскресенне Христа Пана з'яўляецца настолькі вялікім святам і важнай падзеяй у жыцці Касцёла, што яго святкаванне доўжыцца на працягу 8 дзён. Кожны з 8 дзён актавы лічацца святочнымі. Наогул актава – гэта такі адзін святочны дзень. Літургічныя тэксты на працягу гэтых 8 дзён кажуць нам аб факце Уваскрасення. У наступную нядзелю, другую велікодную нядзелю, прыпадае свята Божай міласэрнасці, звязанае з культам абраза «Езу давяраю табе». У гэты дзень фэст у парафіі Божай міласэрнасці ў лідзе маладзёжны і адпустовая святая імша а гадзіне 15. Трывае навенна перад святам Божай міласэрнасці, штодзённа падчас набажэнства, вечарам у 18:30 молімся вяночак да Божай міласэрнасці. Дарагія мае, сардэчна дзякуем усім, хто дапамагаў у прыгатаванні і правядзенні ўрачыстасцяў пасхальнага трыдуума ў нашым касцёле, сёстрам нашым за іх паслугу і працу, нашаму арганісту за ўпрыгожванне сваім спевам урачыстасці, усім, хто прыбірае нашу святыню, міністрантам, моладзі нашай за прыгожыя спевы, за ўдзел у літургіі, за дапамогу і усім, хто якім-небудзь спосабам далучыўся да прыгатавання гэтых святаў. Шчыра дзякуем тым, хто прыгатаваў дэкарацыі, нашым сёстрам, сёстры Назары, сёстры Галіне. Асаблівую удзячнасць хацеў бы выказаць усім, хто дапамагаў у гэтыя дні у падрыхтоўцы онлайн-трансляцый з набажэнства ў нашым касцёле, тым, хто даў адпаведную апаратуру, каб мы маглі разам перажываць радасць спаткання з жывым Богам. Дарагія мае, гэта такая новая магчымасць быцця разам. Быцця разам. Неардынарная магчымасць, незвычайная, але магчымасць. Быць разам, дарагія мае, гэта Божы дар. І ў гэтыя дні чалавек так яшчэ больш гэта усведамляе. Быць разам – гэта Божы дар. І маю надзею, што ў бліжэйшы час будзе магчымасць ужо не надзвычайна, а звычайна, як заўсёды, быць разам. Быць разам, спатыкаючыся каля алтара Пана у нашай лідскай фары і праслаўляючы яго чыстым сэрцам. Дзякуем усім вам, дарагія браты і сёстры, за ўдзел у набажэнствах пасхальнага трыдуума, за ўдзел у гэтай святой імшы, за ўдзел у рэзуррэкцыйнай працэсіі, усім нашым падпісчыкам на канале YouTube, Instagram, за вашу малітоўную лучнасць і падтрымку. Дзякую таксама адміністрацыі нашага лідскага тэлебачання за магчымасць нашым вернікам прыняць удзел у святочнай імшы у Васкрасенне Пана. Гэтая святая імша будзе о гадзіне 10 па лідскаму тэлебачанню. З нагоды святаў Вялікадня складаем вам сардэчнае пажаданне. Няхай святло Воскрослага Христа асвятляе дарогі нашага жыцця і нашай штодзённасці. А кожная нядзельная святая імша будзе для нас напамінам, што Христос уваскрос і жыве. Няхай пасхальная радасць ад спаткання з уваскрослым Езусам Христом дадае вам моцы, адвагі і веры, сведчыць аб тым, што наш Бог – гэта Бог жывы. Жадаю усім благаслаўлённых, поўных радасці і спакою свят у Васкрасення. Христос уваскрос! Христос з мертвых стал! Аллилуйя! А цяпер на час радаснага перажывання Вялікадня няхай нас благаславіць уваскрослы Пан. Пан з вами. Няхай вас благословить Бог усемогутный, Отец и Сын и Дух Святый.
Святитель супокои Христа, Аллилуйя, Аллилуйя. Пану Богу, Аллилуйя, Аллилуйя. Najświętszy sakrament, prawdziwe ciało i krew Pana naszego Jezusa Chrystusa, teraz i zawsze i na wieki wieków. Amen. Niechaj będzie pochwalony Przynajświętszy sakrament, prawdziwe ciało i krew Pana naszego Jezusa Chrystusa, teraz i zawsze i na wieki wieków. Amen. Niechaj będzie pochwalony Przynajświętszy sakrament, prawdziwe ciało i krew Pana naszego Jezusa Chrystusa, teraz i zawsze i na wieki wieków. Amen. U imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Калі ёсць тыя, хто хоча асвяціць велікодныя стравы, можна падысці да алтара. Можа, яшчэ хтосьці на вуліцы, то цяпер апошняя магчымасць.